Як перамагчы сумнівы адносна паклікання і дзе знайсці сілы, каб кардынальна змяніць сваё жыццё? Бог першы палюбіў мяне, Бог першы палюбіў кожнага з нас. І таксама мне здаецца, што Бог першы мяне кліча. Бог першы прыходзіць з ініцыятывай у маё жыццё. Таксама як на яго любоў я магу адказаць толькі любоўю, і таксама на запрашэнне адносна свайго паклікання я магу альбо яго прыняць, альбо яго не прыняць. Калі Бог перастае быць першым у маім жыцці, тады, магчыма, у маё жыццё могуць увайсці сумнівы. Але калі я малюся, калі я штодзённа сустракаюся з Богам на малітве, калі вяду глыбокае духоўнае жыццё, то дзякуючы Божай ласцы і таму, што Бог абяцае, што Ён заўсёды будзе побач. Ён не гаворыць, што маё жыццё будзе простым, лёгкім, але Ён абяцае, што Ён будзе заўсёды побач. І разам з ім, дзякуючы яго ласцы, я змагу перамагчы ўсе цяжкасці і ўсе сумнівы. І таксама, каб кардынальна змяніць сваё жыццё, патрэбна Божая ласка. Як мы чытаем у Святым Пісанні, Бог таксама казаў святому Паўлу, што дастаткова табе маёй ласцы. І таксама, калі я адкрыты, калі я слухаю Бога і прымаю яго ласку, то дзякуючы і разам з Езусам змагу змяніць сваё жыццё.